Базар. Все, кто не ходит на площадь, я сказала, помогайте мне, потому что не ходите, значит, помогайте материально. Больше всего меня возмутило лжесвидетельствование, как это первого, Федоренко или как? Он сказал, что я кричала. Этот раз у меня море свидетелей. Я себя сдерживала, потому что уже один раз меня наказали. И я понимала, что, учитывая, что я пенсионерка, и мне трудно будет оплачивать такие штрафы, я себя сдерживала, я не кричала. Я Так а вы Так яшчэ оно и пойдзеце? есть. Яшчэ пойдзеце? На площадь? Конечно. Это моя гражданская позиция. Я лічу, што ўвогуле судовыя расправы над экаактывістамі Берасця, так это злачынства. Прычым злачынства, зарганізаванае нашым абласным выканаўчым камітэтам. Таму як усе гэтыя структуры, як міліцэйскія, так і судовыя, яны ўсё ж такі прямо ці укосна яны кіруюцца адтуль. Вось. І той завод, які будуецца і праз які уся гэтая беда для берасцейцаў, яна менавіта праз рашэнне ўладаў дазволіць будаваць тут гэты завод. Вот людзі ўсведамляюць, якую пагрозу несе і шкоду гэты завод, а чамусьці наше кіраўніцтва вобласці і раёну так не разумее і гораду, прынамсі самаўхіляецца ад вырашэння гэтай праблемы.